Чыгуначныя пераезды – месца, дзе сутыкаюцца некалькі транспартных потокаў. З аднаго боку грузавыя лакаматывы і пасажырскія цягнікі, з другога – аўтамабілі, веласіпедысты і пешаходы. І каб такія сутыкненні былі толькі умоўнымі, неабходна абавязкова выконваць правілы дарожнага руху пры перасячэнні чыгуначных пераездаў. З боку чыгункі прымаюцца ўсе меры, каб загадзя папярэдзіць удзельнікаў дарожнага руху, што набліжаецца састаў. Уключаецца гукавая сігналізацыя, загараецца чырвоным светлафор, у рэшце рэшт апускаецца шлагбаум. Але і гэтых мер бяспекі некаторым удзельнікам дарожнага руху па нейкай прычыне ці проста па недысцыплінаванасці часта не хапае. Ужо ў гэтым годзе ў вобласці за неправільны праезд чыгуначных пераездаў да адміністрацыйнай адказнасці прыцягнута 30 кіроўцаў. Даволі часта чыгуначны пераезд становіцца і месцам трагедый. Довольно часто тоже сталкиваемся с такой проблемой перехода железнодорожных путей в наушниках. Вот в прошлом году был случай по станции по Пинску. Молодой человек переезжал железнодорожные пути на велосипеде, хотел проскочить. Ему подавались неоднократно сигналы машиниста, однако он их не слышал. Еще на слуху у всех дорожная авария, которая произошла в сентябре 2017 года в Ивановском районе, где в результате происшествия, произошедшего на ЖД-переезде, где столкнулся автомобиль «Мерседес», микроавтобус, с тепловозом, погибли 5 несовершеннолетних. Это дети в возрасте 16, 3 и 2 лет. Также в этой аварии и погиб сам водитель, который выехал на запрещающий сигнал светофора на железнодорожный переезд. К сожалению, такие аварии не единичные, и хотелось бы, чтобы таких трагедий не происходило. Падчас правядзення прафілактычнай акцыі супрацоўнікі чыгункі і дарожнай міліцыі раздавалі кіроўцам інфармацыйныя матэрыялы, праводзілі размовы. З іх боку ёсць разуменне таго, як паводзіць сябе пры пераездзе чыгуначных пераездаў, але ёсць і прыклады грэбавання правіламі. Не знаю, кем надо быть, чтобы обгонять на переезде. Это действительно очень опасно. Во-первых, встречное движение, ну и даже если не загорится где-то семафор, мало ли что может быть, может просто поехать поезд. Были даже просто курьезные случаи. На этом переезде проходила девушка молодая в наушниках, и сотрудник этого поста выскочил, и оттащил девушку, а так был бы смертельный исход. Часто получается, что там где-то и переезды закрыты, во-первых, и пересекают велосипедисты те же самые, пешеходы переходят дорогу. И при всем этом и водители тоже некоторые не особо следят за тем, что если даже красный светофор горит, и они все равно продолжают движение, хотя по-нормальному они должны останавливаться. На сёння штраф за парушэнне правіл перасячэння чыгуначных пераездаў складае ад 2 до 4 базавых велічынь. Але па нейкай прычыне гэтыя сумы і рызыка сваім жыццём і блізкіх людзей некаторых не спыняе. Супрацоўнікі чыгункі і дарожнай міліцыі яшчэ раз нагадваюць усім удзельнікам дарожнага руху быць асабліва уважлівымі і не спяшацца пры перасячэнні чыгуначных пераездаў. Рабіць гэта па правілах. Юрый Печур, Алексей Рыбкин, телерадиокомпания «Брест».